Неделя 15 мая. У эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён». Тыдзень не скончаны, пакуль не падведзены яго вынікі. Гэтым і зоймемся ў бліжэйшую гадзіну. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Пагадненне аб супрацоўніцтве і зацікаўленасць прадукцыі віцебскіх вытворцаў. Такія папярэднія вынікі інвестыцыйнага форуму «Інавацыі, інвестыцыі, перспектывы». Ён прайшоў у Віцебску 12-13 мая. Аграрыі Віцебскай вобласці выйшлі на фінішную прамую. Засталося пасеяць каля 10% збожжавых яравых. Пасяўную кампанію сёлета ускладнілі красавіцкія дажджы, таму яе тэрміны крыху зацягнуліся. Лінгафонны кабінет для вывучэння кітайскай мовы адкрыўся ў 44-й віцебскай школе. Абсталяванне закупілі дзякуючы гранту, які выдзеліла Кітайская Народная Рэспубліка. Замежныя прадпрымальнікі гатовыя ўкладваць грошы ў беларускі бізнес. Міжнародны інвестыцыйны форум «Інвестыцыі, інавацыі, перспектывы» сабраў у Віцебску гасцей з 20 краін. Увазе інвестараў прапанавалі больш за 100 праектаў. Гэта ініцыятывы ў сельскай гаспадарцы, прамысловасці, будаўніцтве, турызме і развіцці сферы паслуг. З падрабязнасцямі Артур Смалякоў. Тут робяць бізнес. Віцебскі форум – адкрытая пляцоўка для прадпрымальнікаў. На сустрэчу з патэнцыяльнымі партнёрамі прыехалі больш за 2000 чалавек з 20 краін свету. Побач з прадстаўнікамі постсавецкай прасторы дзелавыя людзі з Германіі, Аўстрыі, Сербіі, Чэхіі, Польшчы. Кожны год тут усё больш удзельнікаў, праектаў і магчымасцяў для іх рэалізацыі. Арганізатары ўпэўнены, сустрэча ў такім фармаце абавязкова прынясе вынік. Гэта развіццё патэнцыялу віцебскага рэгіёну як партнёра, адкрытага для шматвектарнага супрацоўніцтва. Это наша промышленность, скажем, машина, да, машиностроение. Это наша энергетика, это наша легкая промышленность. Конечно, заявляя бизнес-мероприятия, мы прорисовываем те сферы, которые интересуют прежде всего Витебский регион. Віцебская вобласць даўно навучылася вырашаць эканамічныя задачы. Развіццё прамысловасці, сельскай гаспадаркі і вопытныя кадры дапамагаюць прыцягваць інвестыцыі і развіваць дзелавое супрацоўніцтва. Наша задача – обеспечить условия для порядочного сотрудничества, чтобы действительно инвесторы чувствовали, что они не в гостях, они у себя сегодня дома, создают то или иное производство, которое создается на долгие годы и обеспечит прежде всего высокую доходную часть инвестору. Ну а нам в регионах, как я уже сказал, это трудоустройство, это наши рабочие места, это налоги, перераспределение налогов в социальную сферу, это в конечном итоге повышение заработной платы, создание условий в социальной сфере. Сёлета польскія бізнесмены приехали на форум с конкретными прапановамі. Заходнія суседзі готовы инвестировать у будаўніцтва гостиничного комплексу у Витебску и бизнес-центра у Оршы. Супрацоўніцтва прапануюць і словаки. Есть у нас заинтересованные субъекты, чтобы инвестировать здесь. И инвестиции, чтобы были инновационного характера. Значит, ноу-хау, значит, технологии, наши деньги. Новые контакты и магчымасці у Віцебску шукаюць бізнесмены з усяго свету. Гости з Чэхіі приехали з прапановай сучасных тэхналогій по перапрацоўцы адходаў і вытворчасці з іх электроэнергіі. Ресурсная база безмежна. Для нас очень это серьезный вопрос, потому что с 1 числа 2020 года начнут действовать новые законы, и во всем Евросоюзе не будет возможно ложить мусор на свалку. Вам еще хватает времени подготовиться, у вас еще не так строго, но я думаю, что мы здесь поработаем, чтобы до 2022 года запустили несколько таких пунктов обработки мусора, как источников энергии. Я в это уверен. Традыцыя форуму ўзнагароджання лепшых віцебскіх прадпрыемстваў. Удзельнікі даведаліся і пра беларускія тавары, якія летась сталі лепшымі на расійскім рынку. Хутка ў краіну-суседку адправяцца айчынныя ветпрэпараты. Дагаворы аб супрацоўніцтве з Ярослаўскай вобласцю ўжо падпісаны. В Ярославской области сейчас достаточно интенсивно развивается крупное рогатое скотоводство. Фабрики по 5000 голов, 3000, достаточно крупные, такие современные. Естественно, ветпрепараты востребованы, и мы здесь, я думаю, найдем точки соприкосновения с тем, чтобы цена была конкурентоспособна, а за качество тут сомнений никаких нет. Праекты ў рамках форуму самыя розныя, ад вытворчасці дзіцячага харчавання до турызму і будаўніцтва лагістычных цэнтраў. Магчымасці рэгіёну дазваляюць перанесці ініцыятывы са стэндаў у рэальнае жыццё.
Інвестфоруми – неад'емная частка эканамічнага жыцця Віцебска. Пяты па ліку асабліва выніковы. Падпісаны цэлы шэраг міжнародных пагадненняў аб супрацоўніцтве. Дагаворы прынясуць у інвестыцыйную скарбонку рэгіёну мільёны долараў. Але галоўнае – наладзіць дзелавыя кантакты. Артур Смоляков, Александр Прыстаўка, тэлерадыёкампанія «Віцебск». Добрай традыцыяй падчас правядзення форуму стала ўзнагароджанне прадпрыемстваў Віцебшчыны прэміямі аблвыканкама за дасягненні ў галіне якасці прадукцыі і аказання паслуг. Аб'яўленыя лаўрэаты конкурсаў «Лепшыя тавары Рэспублікі Беларусь» і «Лепшыя тавары Беларусі» на рынку Расійскай Федэрацыі. З урачыстай цырымоніі Святлана Макаева. Падчас узнагароджвання старшыня аблвыканкама Мікалай Шарстнёў адзначыў, што толькі граматная шматгранная стратэгія развіцця прадпрыемстваў дазваляе выпускаць запатрабаваную і канкурэнтна-здольную прадукцыю. З 2000 года прэмія аблвыканкама удостоены 54 прадпрыемствы, 37 пацвердзілі гэтае высокае званне. Сярод узнагароджаных зараз адкрытае акцыянернае таварыства «Віцебск Вепрам», Витебский завод радиодеталей, «Монолит», Орша, сырзавод. Уделяется большое внимание качеству поступающего сырья, как сыров для промпереработки, так и качеству молока, поступаемого с сырьевых зон. Большое внимание уделяем переподготовке кадров и культуре производства. Уладальнікам прэміі аблвыканкама ў галіне якасці і лаўрэатам конкурсу «Лепшы тавар Беларусі» і «Лепшыя тавары на рынку Расійскай Федэрацыі» стала адкрытае акцыянернае таварыства «Віцебск Вепрам». Асаблівым попытам у расійскіх спажыўцоў карыстаецца заварны хлеб. Технология сложная, она отличает наш хлеб по вкусовым качествам. Вкус более насыщенный, более сладковатый. Поэтому, конечно, наши хлеба востребованы на российском рынке. 10 прадпрыемстваў в области стали лаўрэатамі конкурсу «Лепшие тавары Республики Беларусь» на рынку Российской Федерации и 15 признаны лепшими по выпуску товаров на айчынным рынку. Лаўрэатам абодвух конкурсаў прызнана 2 будковыя прадпрыемства «Марка» и «Белвест». Больш за 2/3 объема выпуску «Белвеста» поставляется российскому споживцу. Мы имеем 350 фирменных магазинов, и география самая широчайшая. Мы дошли до Забайкалья, даже город Улан-Удэ, находящийся в нескольких тысячах километров отсюда, имеет фирменный магазин «Белвест», и благодарные покупатели присылают нам письма радости, приходящие прямо к нам на предприятие, удовлетворенных покупателей, могущих купить нашу продукцию уже, можно сказать, на границе с Китаем. Сярод лаўрэатаў і прадпрыемства «Полимер Конструкции». Больш за 90% выпускаемой продукции, а гэта станция обезжелезвания, подрыхтовки питной воды, очистки стёковых вод, ідзе на российский рынок. На сегодняшний день это более 170 объектов по различным регионам, от Магадана до Калининграда и от Краснодара до Ханты-Мансийского автономного округа. Мы рынки расширяем и ведем сейчас переговоры об открытии штаб-квартиры по Юго-Восточной Азии. Это будет в Южной Корее. Высокие звания стимулируют предприятия в области на досягнение новых вышынь, повышение конкурентоздольности продукции и поширение рынков. Светлана Макаева, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Пытанне энергарэсурсазберажэння абмеркавалі спецыялісты падчас міжнароднай навукова-практычнай канферэнцыі ў рамках эканамічнага форуму інавацыі, інвестыцыі, перспектывы. Віцебская вобласць – адзін з буйнейшых спажыўцоў паліўна-энергетычных рэсурсаў і ўкаранення энергазберагальных тэхналогій і абсталявання патрабавання эфектыўнай эканомікі. За апошнія 5 гадоў рэгіён сэканоміў больш за 1 200 000 тонн умоўнага паліва. Такі вынік стаў магчымым дзякуючы мерапрыемствам па энергазберажэнні. Энергоэффективные технологии, в том числе это замещение, опять же, природного газа, это вторичные возобновляемые источники энергии, такие как биогаз, местные топлива, дрова, щепа, то есть вот эти все технологии по использованию, ну, в первую очередь, конечно, для нас, для нашей страны это очень актуально сейчас. То есть, ну, это также технологии, связанные с снижением потребления по освещению и, ну, многое другое. То есть использование твердых отходов коммунальных. Мы очень всегда активно участвуем в такого рода мероприятиях, потому что в Витебске, во-первых, есть политическая воля руководства заниматься этим. Второе, есть потенциал, о котором я говорил. И третье сегодня, что самое важное, что все чаще объекты Витебской области выбирают для себя в качестве инвестиций зарубежные инвесторы.
И мало того, еще есть и проекты, которые реализуются, например, в Браславском районе, это в Полоцке. Это проекты технической поддержки со стороны Европейского Союза. То есть даже когда трудно с деньгами, средства изыскиваются, и эти проекты реализуются. Уже 3-й год мы работаем в эксперименте по энергосбережению. Главное, конечно же, это научить детей экономить электроэнергию. Это прежде всего экономить воду, потому что мы живем в стране бережливых, и это нам пригодится и детям в будущем. За сучаснымі энергаэфектыўнымі тэхналогіямі будучыня у паўночным рэгіёне актыўна ўводзяцца ў эксплуатацыю энергакрыніцы на мясцовых відах паліва. Біягазавыя комплексы, гелія-воданагравальнікі, фотаэлектрычныя комплексы. Пятый эканамічны форум у Віцебску зноў пацвердзіў, замежныя інвестары цікавяцца віцебскай прадукцыяй і гатовыя да ўзаемадзеяння. Па папярэдніх дадзеных падпісаны 4 пагаднення аб супрацоўніцтве. Акрамя таго, рыхтуецца праект дагавора з агенцтвам развіцця Латгальскага рэгіёну аб сацыяльна-эканамічным супрацоўніцтве. А Пскоўскі рэгіён зацікавіўся віцебскімі пад'ёмнікамі. Падрабязней аб выніках эканамічнага форуму ў нашых наступных выпусках. Нагадаем, генеральным інфармацыйным партнёрам инвестиционного форума была телерадиокомпания «Витебск». Для завяршэння сяўбы яравых збожжавых аграрыям вобласці дастаткова пары пагодлівых дзён. Абішанковіцкі, Докшыцкі і Дубровінскі раёны ўжо справіліся з гэтай задачай. У цэлым па вобласці пасеяна каля 90% збожжавых і зернебабовых культур. Больш чым на палове плошчаў пасаджана бульба, на трэць пасеяна кукуруза. Усе раёны, акрамя Аршанскага і Пастаўскага, разабраліся з ільном. Наша здымачная група пабывала на палях Сенінскага раёна. Саўгас Мямашэрава сёлета пачаў пасяўную першым у раёне. Сельгаспрадпрыемства вялікае, амаль 5000 работнікаў і каля 3000 гектараў пашы. І хаця спецыялізуецца яно на жывёлагадоўлі, тут свая ферма і свінакомплекс, зараз усе сілы кінулі на сяўбу. Працуюць у 2 змены, а ноччу вядуць апрацоўку глебы. Посевная площадь у нас на яровой сев составляет 2820 гектар. Из них 1560 это зерновые и зернобобовые. Посеяно уже 69% площади. Свои, конечно, коррективы вносит погода. Земли у нас тяжелые, как было ранее сказано. Много приходится уделять внимание обработке почвы, когда идут дожди. Просто не улазим, поля сеем выборочным методом. Тэмпы пасяўной сёлета значна горшыя за мінулагоднія. Гаспадарка ў красавіку выйшла на 100-110 гектараў за дзень, але пайшлі дажджы. Цэлых 6 дзён тэхніка ўвогуле не выязджала ў поле. Затым чакалі, пакуль падсохне, спрабавалі сеяць, але трактары правальваліся ў мокрую глебу. Землі тут складаныя, нават і зараз на некаторых пашах 10% пераўвільготнена. Центр хозяйства находится на низменности, и практически 80% земель подвержены избыточному увлажнению. Ну а ввиду того, что осадки выпали в этом месяце порядка 18 миллиметров, это получается где-то 18 тонн на гектар, поэтому мы встретились с таким препятствием, как обильные дожди, и влезть в поле просто-напросто не было возможности, пока мы не начали сушить поля по нескольку раз культиваторами. Сеў яровых гаспадарка завяршае. З пасадкай бульбы і гародніны тут амаль справіліся. У іншых гаспадарках района ситуация прикладно такая же. Практически в районе завершена посадка картофеля, осталось 5 гектар. Практически завершили сев овощей, только капусты осталось 4 гектара. Это посадим в ближайшие дни. Вот. Яровой рапс, будем считать, 500 гектар осталось, это буквально 3 дня мы завершим сев ярового рапса. Завяршыць сяўбу збожжавых і зернебабовых Сенінскі раён плануе за некалькі бліжэйшых дзён. Канешне, калі свае карэктывы зноў не ўнясе надвор'е. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Сенінскі раён. Аграрыі не ўпусцілі ніводнага пагодлівага дня. Пасяўная ў разгары, а вось якое надвор'е чакае нас на наступным тыдні, ведае мая калега Вікторыя Целябкова. Яна ўжо ў студыі. Вітаю вас, партнер добрага надвор'я, газета «Витьбичи». У нас только свежие новости. Будем вместе. «Витьбичи». Подпишитесь сегодня. Май змяніў свой летні накірунак, успомніў, што ён вясновы месяц і апусціў слупкі тэрмометраў. Пачынаючы з панядзелка сярэдняя тэмпература паветра будзе не вышэй за плюс 17, а ў аўторак нават плюс 12, плюс 14. На працягу ўсяго тыдня чакаюцца дажджы, а ў сераду і суботу нават прагрыміць навальніца.
У народзе пра май кажуць, калі дождж ідзе, жыта нясе. Будзем спадзявацца, што хлебаробы адзначаць дажынкі добрым ураджаем. Дзякуй, Вікторыя. Менавіта да свята працаўнікоў вёскі дажынкі 2016 рыхтуецца зараз сянно. Райцэнтр сёння больш падобны на вялізную будоўлю. На ёй працуюць каля 400 чалавек. Будаўнікі, дарожнікі, камунальнікі. Адрамантаваны тут будзе амаль кожны дом. Добраўпарадкаваны літаральна кожны метр тэрыторыі. Наша здымачная група прысутнічала на штабе па правядзенні абласных дажынак. Падрыхтоўка да дажынак 2016 у сянно пачалася, як толькі адгрымела мінулагодняе свята ў Талучыне. А вясной будаўнічы бум ахапіў увесь райцэнтр. Рабочы гул сёння тут чуваць паўсюдна. У графіку работ канкрэтныя аб'екты і не менш канкрэтныя даты. Прыводзяць у парадак дарогі, абнаўляюць сквер на цэнтральнай плошчы, рамантуюць дзіцячую школу мастацтваў і бальніцу, мадэрнізуюць фізкультурна-аздараўленчы комплекс і бібліятэку. З нуля будуюць ЗАГС. Кожная з сенінскіх цэнтральных вуліц зараз замацаваная за пэўнай арганізацыяй. Абноўленае аблічча павінен набыць не толькі цэнтр горада. За якасць і тэрміны работ строга спытаюць з кіраўнікоў падрадных арганізацый, а іх тут больш за 20 з усёй вобласці. Дарэчы, адзін з будаўнічых трэстаў паспеў адзначыцца нездавальняючай работай і можа застацца без падраду. Намеснік старшыні аблвыканкама Владимир Белавус асабіста правярае якасць і не заўсёды застаецца задаволеным. Хотелось бы, чтобы все-таки темпы данных работ были бы чуть выше, да. Но по большому счету мы идем в графиках. Те, кто не был в сенно более года и побудет в сентябре месяце, узнать их будет очень сложно, трудно. Я думаю, что сенно преобразится. З усіх фінансаў, выдзеленых на падрыхтоўку сянно да дажынак, зараз асвоена толькі 10-я частка. Дом культуры можа стаць першым завершаным дажынкавым аб'ектам. Для кіраўніка падраднай арганізацыі, якая тут працуе, гэта справа гонару. Для землякоў, як для сябе. Таму і якасць, і хуткасць цэніць аднолькава. Каля 4 десяткаў работнікаў штодзень прывозяць з Віцебска, а працуюць яны увесь светлавы дзень. Я думаю, за 2 недели мы доведем этот объект до конца, то есть уже у города будет, наверное, первый подарок дожинкам. Следующий объект, это они у нас находятся рядышком, вот музей и оригинальный центр соцзащиты. То есть эти объекты тоже у нас по 1,5 месяца уже на этих условиях мы выиграли тендера, поэтому где-то к концу июня будут завершены эти объекты. Под обновление у сянно потрапяць магазины, ресторан и кафе, гостиница, стадион, музей, школы и дзіцячыя садки. Фасады будынкаў плануюць зрабіць у адзіным колеравым рашэнні і аздобіць падсветкай. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны сянно. Першы ў Віцебску лінгафонны кабінет па вывучэнні кітайскай мовы адкрыўся на базе 44-й школы. Ідэя рэалізаваная дзякуючы гранту на суму каля 380 мільёнаў рублёў, які выдзеліла Кітайская Народная Рэспубліка. Новы клас абсталяваны сучаснымі камп'ютарамі, а таксама мультыбортам, што дазволіць на больш высокім узроўні вывучаць азы мовы паднябеснай. Язык – это мост дружбы. Это мост взаимопонимания. Очень рад, что здесь создали хорошие условия для школьников, которые имеют интерес изучать китайский язык. Молодежь – это будущее нашей страны и будущее нашей дружбы. Есть достаточно серьезные достижения. Во-первых, это победы на 3-м областном этапе Республиканской олимпиады по китайскому языку. И наши девочки, которые выступают на заключительном этапе, получают похвальные отзывы. У 44-й школе Віцебска выкладаюць кітайскую ўжо на працягу 14 гадоў. Сёння гэтую мову ў якасці асноўнай замежнай вывучаюць каля 40 школьнікаў. Яшчэ 150 факультатыўна. Традыцыйная вясновая выстава-продаж прадукцыі навучальных устаноў в области сабрала ля лядовага палаца ў Віцебску бадай увесь горад. Прадукцыя, вырашчаная і вырабленая рукамі навучэнцаў, нязменна карыстаецца попытам. Без пакупак не засталася і Юлія Устінова. З самага ранку ля палаца спорту натоўп. Кірмаш праводзіцца не ўпершыню, і віцябляне ведаюць, што установы адукацыі рыхтуюць для іх прыемныя сюрпрызы. Шырокі асартымент тавару, прывабны кошт і мноства забаў.
Всегда наша ярмарка славилась тем, что те вещи, которые нельзя где-то найти в традиционных магазинах, всегда можно найти на ярмарке. О популярности можно судить о полных сумках, с которыми выходят с ярмарки наши гости, жители города Витебска, которые покупают данную продукцию. Сёлета свою прадукцыю на кірмаш прадставілі больш за 3 дзясяткі прафесійна-тэхнічных і сярэднеспецыяльных навучальных устаноў рэгіёна, раённы аддзел адукацыі. Практычныя навыкі, памножаныя на крэатыўны падыход, формула гандлёвага поспеху. Віцебскі індустрыяльна-педагагічны каледж не толькі прадаваў уласныя швейныя вырабы, але і прывабліваў яркім дэфіле і майстар-класамі па махендзе, манікюры, пляценні косаў, карвінгу. Такие ярмарки помогают и позволяют нам показать себя, наш уровень подготовки, а также очень важно с целью профориентационной работы. Потому что дети приходят, дети смотрят, они выбирают то, что их заинтересует, и в дальнейшем то, с чем они смогут связать свою судьбу и свою жизнь. На таких выставах-кірмашах самі навучэнцы прыцягваюць увагу выпускнікоў школ да запатрабаваных рабочых прафесій. Віцебскі дзяржаўны політэхнічны прафесійны ліцэй прадаваў кулінарныя і кандытарскія вырабы уласнага прыгатавання і паказаў майстар-клас па рабоце з шакаладам. Мы готовим специалистов для общественного питания. Это повара, кондитеры, официанты, бармены. Для торговли это продавцы, контролеры, кассиры. И, конечно же, это строительное отделение. Это мастер отделочных работ, каменщик, плотник. То есть те профессии, которые сегодня очень востребованы на рынке труда. На расхват ішли не толькі гарачыя піражкі, а і насенне і саджанцы, сувенірная прадукцыя, прадметы быту, эксклюзивные адзенне, абутак и аксессуары. Очень приятное мероприятие, что говорится, в плане удовольствия. Концерт посмотрели, с людьми тут пообщались. И очень выгодно покупать. Купила набор намного дешевле, чем в магазине. И вкусных пирожков поела. И маме купила халат дешевый. Ярмарка мне очень понравилась. Мне дедушка купил очень красивых игрушек. На такие ярмарки хожу очень часто. Очень люблю покупать цветы, кустарники дикорастущие. Вот сегодня купила и елочку, и розы вьющиеся. Все для дачи, все для огорода. За працай майстроў народных промыслаў і канцэртам назіралі задаволеныя пакупкамі спажыўцы. Кірмаш навучальных устаноў апраўдаў надзеі. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Больш за 1500 хлопцаў з Віцебскай вобласці гэтай вясной прызавуць у рады беларускай арміі. Напярэдадні адпраўкі ў актавай зале Віцебскай акадэміі ветэрынарнай медыцыны адбыўся традыцыйны дзень прызыўніка. Прадстаўнікі гарадскога ваенкамата адказалі на пытанні будучых салдат, пажадалі паспяховай службы і адзначылі, што армейскае сяброўства яднае і дапамагае з гонарам служыць радзіме, быць гатовым да яе абароны. Весенний призыв 2016 года для нашего военного комиссариата является особенным. Все вы видите, что на вооружение вооруженных сил поступают современные образцы вооружения военной техники. Поэтому особые требования предъявляются к призывникам в плане их подготовленности к прохождению службы в вооруженных силах, в том числе и высокому уровню образования. География расположения воинских частей захватывает всю Республику Беларусь, в том числе такие прославленные соединения, как 5-я отдельная бригада специального назначения, 103-я отдельная гвардейская мобильная бригада, 19-я отдельная механизированная бригада. Адпраўка прызыўнікоў для службы ў радах узброеных сіл Рэспублікі Беларусь пачнецца 16 мая. Каму-небудзь новабранцаў прыйдзецца абслугоўваць новы зенітны ракетны комплекс С-300. Ён паступіў на ўзбраенне полацкага гвардейскага зенітнага ракетнага палка. Заступіў на баявое дзяжурства. Ён будзе выконваць задачу па ахове паветранай дзяржаўнай мяжы Беларусі. Да гэтага на ўзбраенні ў вайскоўцаў былі ўстаноўкі С-125 і С-200. Новы баявы комплекс больш сучасны. Полацкие ракетчики выпробовали его на учениях у Российской Федерации. Данный комплекс позволяет вести борьбу как современными, так и перспективными средствами воздушного нападения во всем диапазоне высот и скоростей. Дальность поражения зенитной управляемой ракетой составляет до 75 километров. Совершенствуем систему противовоздушной обороны, в том числе и путем перевооружения на современные комплексы зенитных ракетных войск. В этом году на полигоне Ашулук мы планируем обстрелять 2-й зенитно-ракетный дивизион уже на этой технике, которая получена полком.
Усяго ў Беларусь пастаўлены 4 зенітныя ракетныя дывізіёны з Расіі. На ўзбраенні ў полацкіх ракетчыкаў будуць знаходзіцца 2 комплексы С-300. Астатнія будуць дыслацыравацца ў Гродзенскай і Брэсцкай абласцях. «71-ю гадавіну вялікай перамогі адзначылі ў Віцебску. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» вяла прамую трансляцыю з плошчы Перамогі. Мемарыяльны комплекс «Прарыў» ва Ўшацкім раёне ўрачыста адкрылі пасля рэканструкцыі. Тут адбыўся мітынг-рэквіем. У ім прынялі ўдзел каля 3000 чалавек. Гарадская газета «Віцбічы» працягвае марафон добрых спраў. Яго прымеркавалі да 25-годдзя выдання. На гэты раз журналісты наведаліся да ветэрана вайны. Паэзія, проза і літаратура для дзяцей. Лепшых майстроў слова Віцебскай вобласці ўзнагародзілі літаратурнай прэміяй імя Петру Сяброўкі. Пераможцамі конкурсу па выніках 2015 года сталі пісьменнікі з Віцебска, Шуміліна і Шаркаўшчыны. Наш корэспандэнт Настасья Броўка таксама павіншавала лаўрэатаў прэміі. У гэтым годзе працы для журы літаратурнага конкурсу было шмат. Канкурэнцыя ў кожнай з намінацый вельмі сур'ёзная. Віцебская зямля багатая на таленты, і лепшыя літаратурныя традыцыі працягваюць развівацца ў творчасці сучасных аўтараў. Главный критерий, конечно же, это художественная ценность, историческая ценность и высокий уровень художественного мастерства произведения. Но в целом рассматривалось не только само произведение, а вкупе с той работой, которую автор проводит по пропаганде литературы. Лепшую номинацию «Дзіцячая літаратура» стала віцебская пісьменніца Маіна Бабарыка. Яна доўгі час працавала на абласным тэлебачанні ў рэдакцыі дзіцячых праграм і маленькім чытачам раскрыла ўсе таямніцы тэлевізійнага жыцця. Дали это премию за книгу, связанную с телевидением. Если вы прочитаете ее, как заболела и поправилась телепередача, вы можете узнать там и режиссеров, и редакторов, всех, кто в этой книжке есть, даже вахтера. За книги «Камни гавораць» и «Валуны Шумилиншчыны» премию у номинации «Проза» отрымал краязнаўца Шумилина Виктор Улуценко. Это награда не только как оценка моего труда, но и награда доверия мне в том, что я и дальше буду заниматься литературно-изыскательской деятельностью и изыскивать новые страницы в истории экологии нашего родного края. За філасофскую глыбіню, шчырасць і душэўнасць вершу адзначана прэміяй і паэтка Кацярына Сосна з Шаркаўшчыны. Усе пераможцы літаратурнага конкурсу атрымалі кветкі, дыпломы і цёплыя віншаванні чытачоў. Настасья Броўка, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Штогадовая выстава партрэтаў ад удзельнікаў творчай суполкі студыі «Леа-Леа» адкрылася ў Віцебскім абласным краязнаўчым музеі. На вернісажы, які размясціўся пад самым дахам ратушы, можна ўбачыць каля сотні партрэтаў, выкананых у розных стылях і тэхніках рознымі пакаленнямі мастакоў. Наш корэспандэнт Тацяна Івановская нават стала мадэллю для мастакоў. Заўсёды цікава наведаць новую выставу. Яшчэ цікавей прыйсці і раптам выявіць свой партрэт. Магчыма, нават не адзін. А яшчэ нечакана ўбачыць партрэты сваіх знаёмых і сяброў. Такое здараецца, прычым часцей за ўсё на вернісажы суполкі «Леа-Леа». Студыя «Леа-Леа» – гэта больш, чым студыя. Гэта кола сяброў і аднадумцаў, якія на працягу многіх гадоў час ад часу збіраюцца разам і малююць. Першыя сеансы сумеснай творчасці пачаліся 20 год таму ў майстэрні Леаніда Леанідавіча Мядзведскага. У гонар яго мастак Валерый Белый аднойчы і даў назву студыі «Леа-Леа». Партрэты малююць з натуры. Натуры же служаць сябры, знаёмыя і проста выпадковыя люди. Портрету вообще изображение человека всегда придавали значение сакральное. И на самом деле, когда художник рисует портрет, как бы там ни было, он рисует себя, свое восприятие другого человека. И тому, кто рисует, и тому, кого рисует, очень интересно увидеть себя через вот призму взгляда. Фотография, она немножко так притупила наш взгляд как художника на человека. Мне кажется, что наша выставка или наш, как проект портрета, да, он дает возможность, чтобы не просто как салонный портрет, как заказной, что ли, а именно как взгляд художника на человека. У кожнага аўтара свой падыход, свой позірк. Нехта ў партрэце аддае перавагу колеру, нехта форме, але кожны мастак імкнецца распазнаць, адчуць натуршчыка, злавіць яго настрой, сутнасць. Каждый пропускает это
через себя. Это и портрет, он бы не был бы портретом как таковым, я считаю, что если бы художник не мог какие-то дополнительные смыслы в него вложить, чем это был бы портрет просто для документа. У нас каждая натура удивительна, неповторима, и в каждом человеке мы стараемся увидеть его душу и передать в работу. Вось такая добрая кампанія сабралася пад дахам ратушы. Добрая кампанія, добрыя іх творы. У сілу кожнага талента і майстэрства выкананыя па-рознаму, але абавязкова з шчырымі пачуццямі. Навогул, заходзьце і вы. І не здзіўляйцеся, калі вам прапануюць папазіраваць. Студыйцы Леа вельмі прагныя да новых твараў. Затое ў наступным годзе будзе шанс вось так жа ўбачыць свой партрэт на чарговым вернісажы. Паверце, гэта цікавы опыт. Тацяна Івановская, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Пасля заняткаў на выставу юбілейная экспазіцыя Святланы Баранкоўскай адкрылася ў фае лячэбна-тэарэтычнага корпуса ВДМУ. Многія са студэнтаў упершыню ўбачылі габелены і пазнаёміліся з гэтым арыгінальным відам мастацтва. У сценах ВДМУ гэта ўжо 4-я экспазіцыя, прысвечаная году культуры. На выставе пабывала і наш карэспандэнт Настасья Броўка. Студэнты ВДМУ паміж парамі могуць схадзіць не толькі ў бібліятэку ці ў буфет, могуць яшчэ і на цікавую экспазіцыю зазірнуць. Пляцоўка, якая аб'ядноўвае лекараў душ і лекараў цела, стала фае лячэбна-тэарэтычнага корпуса. Менавіта тут выстаўляюцца працы віцебскіх мастакоў. Место для прекрасного, для эстетики есть в любой профессии. Тем более, если это касается профессии врача. Интерес студентов, он неподдельный. Постоянно они присутствуют и на открытии новых работ. Всегда кто-то задержит свой взгляд, о чем-то задумается. У габеленах Святланы Баранкоўскай пануе дух старажытных паданняў і міфаў. Яе юбілейная выстава называецца «Арат нумар 0» не проста так. Габелен заўжды пачынаецца ад нулявога радка. Менавіта з яго нараджаецца прамень новага твору. Тут працы зробленыя у тэхніцы гладкага палатна, гладкага ткацтва, але адрозніваюцца гэтыя працы адна ад адной тым, што нейкія класічныя, зробленыя з нітак, ільну, воўны, а некаторыя працы зроблены са звычайных газетаў, таму што мне вельмі зацікавіла яшчэ такая думка, што няма нічога больш непатрэбнага, чым учорашнія навіны, і няма нічога больш вечнага, чым пераплеценне асновы і утка. Самая знакамітая праца мастачкі «Габелен апостал», прысвечаны Васілю Быкаву. Тытулаваны твор прызналі лепшым і на маскоўскай выставе трыенале сучаснага габелена. Ёсць у экспозиции и творы, присвяченные іншим выдатным деятелям белорусской культуры. Сегодня рассказывали про полонез Огинского, и что в честь Огинского тоже выткали гобелен. Я считаю, что это очень важно, потому что это не дает нам забывать о том, что было в прошлом в нашей стране, какие великие люди в ней жили, что они делали. С искусством гобеленов познакомился только сегодня. Очень понравилось. Теперь, когда иду в университет, всегда задержусь и смотрю данные картины. Фае лячэбна-тэарэтычнага корпуса ВДМУ выставачная зала не толькі для прафесійных мастакоў. У планах адміністрацыі універсітэта арганізаваць і экспазіцыі сваіх таленавітых студэнтаў. Выставы, прысвечаныя году культуры, будуць праходзіць у ВДМУ до конца 2016-го. Настасья Броўка, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. Міжнародны дзень медыцынскай сястры адзначылі на гэтым тыдні. Добрая нагода павіншаваць і выказаць словы падзякі ў адрас прадстаўніц адной з самых гуманных прафесій. Толькі ва ўстановах аховы здароўя Віцебска і Віцебскага раёна больш за 2000 работнікаў сярэдняга медыцынскага персаналу дапамагаюць урачам у лячэнні і доглядзе за хворымі. З іх каля 80 чалавек ва ўрачыстай абстаноўцы атрымалі ганаровыя граматы і падзякі. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. Кацярына верны і надзейны памочнік, правая рука, шчырая, без перабольшвання, заўважае тэрапеўт са стажам, загадчыца аддзялення Юлія Кушнярова. І на прыёме, і на ўчастку сёння немагчыма уявіць работу ўрача без медыцынскай сястры. Кацярына Невяровская працуе на ўчастку ўжо 7 гадоў, прыйшла па накіраванню ў першую гарадскую паліклініку і ніколькі не расчаравалася. Працу сваю любіць і робіць яе з задавальненнем. Ды і што можа быць высакародней, чым дапамога хворым людзям. Мы ходим по домам, приглашаем людей на обследование, смотрим, когда он был в поликлинике, не был в поликлинике.
узнаем, когда они проходили прививки, делали, когда они делали флюорографию. То основное, что нужно человеку каждый год проходить, чтобы он был уверен в своем здоровье. Работа мне нравится еще и тем, что мы не только как медработники, мы еще как и психологи. Потому что, как многие бабушки у нас говорят, что не лекарством лечат, а словом. Поэтому нужно найти подход каждому человеку. У Кацярыны на участку каля 2000 чалавек. Сабраць звесткі і медыцынскія паказанні пра кожнага яе абавязак. Усе дадзеныя яна заносіць у камп'ютарную базу. Сёння гэта неад'емная частка сучаснай медыцыны. Посещения пациента отмечают, ведут компьютерную ведомость приема на участке. Также визиты домашние, они тоже заносят в компьютер, и это все передается в статистику. Наши больничные, они тоже в компьютере заносят открытие, закрытие больничного. Ва ўрачэбнай практыцы большую долю медыцынскіх паслуг аказваюць выключна медыцынскія сёстры. Менавіта таму іх паўсядзённая і нялёгкая праца не можа быць незаўважанай. Гэта дзякуючы іх міласэрнасці, самаадданасці і душэўнай цеплыні удаецца перамагаць захворванні і аблягчаць пакуты цяжкахворых, даглядаць інвалідаў, старых і бездапаможных людзей. У стацыянарах і паліклініках, дамах застарэлых і дзіцячых садках. Усюды праца сястрынскага персаналу самая запатрабаваная. Сил положено немало, и лет положено немало, но я думаю, что результат налицо. По нашему городу бегает много прекрасных детишек, и к этому мы тоже приложили какие-то усилия. Большую часть времени, конечно, с больным проводит именно средний медицинский персонал. Назначение врачебное, выполнение манипуляций. По амбулаторно-поликлиническому звену тоже большой этап подготовительный перед осмотром пациента врачом тоже ложится на плечи медицинской сестры. Спецыяльна да свята галоўныя гераіні ўрачыстасцяў падрыхтавалі выставу. На суд гледачоў прадставілі свае вырабы дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Экспазіцыя лішні раз даказвае, што яны людзі творчыя і крэатыўныя, з багатай фантазіяй і умелымі рукамі. Інна Кірыенкова, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. У суботу 21 мая прафесійнае свята адзначаць работнікі фізічнай культуры і спорту. Да гэтай падзеі прымеркаваны шэраг спаборніцтваў. Пра іх раскажа мой калега Сергей Мисурагін, ён якраз завітаў у нашу студыю. Прывітанне, Вольга, і спяшаюся падзяліцца прыемнай навіной. У панядзелак 16 мая наш тэлеканал пакажа матч 8-го тура чэмпіянату Беларусі па футболе паміж Віцебскам і Шахтёрам. Спартыўных трансляцый у нашым эфіры не было больш за 10 гадоў, і гэту падзею, безумоўна, можна назваць рэнесансам у гісторыі віцебскага тэлебачання, але не забудзем і аб іншых стартах, якія пройдуць на наступным тыдні. Спартыўную афішу бліжэйшых 7 дзён адкрываюць матчы чэмпіянату Беларусі па футболе. У панядзелак 16 мая Новаполацкі «Нафтан» чакае сур'ёзнае выпрабаванне. У госці да землякоў завітае неаднаразовы чэмпіён Беларусі барысаўскі «Батэ». Сапернік фаварыт гэтага супрацьстаяння. Але новаполачане ў кубкавых сустрэчах даказалі, што з чэмпіёнам можна гуляць на роўных. Не пазайздросціш і ігракам футбольнага клуба «Віцебск». Яны прымаюць неаднаразовага прызёра нацыянальнага першынства «Салігорскі Шахтёр». Госці не так моцна, як звычайна стартавалі ў сёлетнім розыгрышы, а таму шансы ў нашых землякоў ёсць. Матч на поле віцебскага ЦСКА пачнецца ў 20 гадзін 30 хвілін. А зараз да іншых падзей. З 16 па 21 мая ў Маладзешні будзе праходзіць Кубак Рэспублікі Беларусь па боксе. Каманда Віцебскай вобласці выступіць на турніры мацнейшым саставам. Майстары з кураной пальчаткі разлічваюць пазмагацца за медалі ў некалькіх вагавых катэгорыях. А 17 мая горад Вілейка, што ў Мінскай вобласці, прыме першынство Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце. Популярны від спорту ідзе ў рэгіёны і знаходзіць новых прыхільнікаў. У суботу 21 мая ў нашай краіне адзначаць Дзень работнікаў фізічнай культуры і спорту. Да гэтага свята ў гарадах і раёнах вобласці будуць прамеркаваны шмат стартаў. Толькі ў Віцебску пройдуць спаборніцтвы па пляжным валейболе, стрытболе і вавінам, разнавіднасці ўсходніх адзінаборстваў. І завяршу анонс спартыўных падзей віцебскім гарадскім баскетбольным турнірам. Яго розыгрыш выходзіць на фінішную прамую. У выхадныя на пляцоўках тэхналагічнага і медыцынскага універсітэтаў пройдуць паядынкі прынцыповых сапернікаў. 26 мая іх пераможцы сустрэнуцца ў фінальным матчы баскетбольнага марафону. Сергей, як ты лічыш, спартсменаў, якія заваёўваюць медалі на алімпіядах і чэмпіянатах свету, можна назваць героямі нашага часу? Безумоўна, Вольга. Любы поспех на міжнароднай арэне праслаўляе нашу краіну, робіць ее больш мацней і аўтарытэтней. Згодна з табой, але і простыя людзі таксама могуць стаць героямі, дзякуючы сваёй неабыякавасці.
Двое жыхароў пасёлка Руба атрымалі ўзнагароды за праяўленую мужнасць пры затрыманні злодзея. Красавіцкім вечарам маладыя людзі сталі сведкамі злачынства. Мужчына вырваў у жанчыны сумку. Хлопцы не разгубіліся і затрымалі рабаўніка. З героямі нашага часу сустрэўся Віктор Праліч. Той вясенні вечар Наталя Пракапеня памятае пасекундна, ідучы звыклай за шмат год дарогі ў страшным сне не магла ўявіць, што ў ціхай і спакойнай прыгараднай Рубе, дзе кожны ведае адзін аднаго, могуць вось так проста вырваць з рук жаночую сумку. Я возвращалась с работы домой, и по делам мне нужно было зайти к сыну. Когда я вошла под арку, сзади на меня нападает мужчина, выхватывает сумку и убегает. Я с криками о помощи бросилась за ним. На крык аб дапамозе, які ў пасёлку, на шчасце, чуюць не так часта, адгукнуліся Змітрый Міронаў і Яўген Чудакоў. Маладых людзей насцярожыў чалавек, які бег у цемру да заходняй звіны. Хлопцы не разгубіліся, адразу рванулі на перарэз, як высветліцца пазней рабаўніку, за плячыма якога 10 эпізодаў краж. Увидели, что человек вырвал сумку, ну и начали догонять его. А сколько там бежали за ним? Ну, примерно километра полтора, наверное, выше. Ну, как-то так, догнали. Один в обход пошел, второй напрямую, и получилось, что догнали. Таких случаев тут вообще не бывало. Ну, тут мы не могли оставить это так. Спокойствие, надо было принимать меры какие-то. Вот приняли меры, задержали. Я хочу семье Мироновых и семье Чудаковых выразить огромную благодарность за воспитание детей, чтобы они гордились своими детьми и сыновьями, как ими горжусь я, женщина потерпевшая. Спасибо им огромное. Зараз адзін з выратавальнікаў на бальнічным лістку. Хлопец падвярнуў нагу падчас пагоні, другі страціў абутак. А сёння павіншаваць за праяўленую мужнасць і гераізм. Да іх прыехала кіраўніцтва ўправлення ўнутраных спраў аблвыканкама. Урачыста ў асяродку калег ім уручылі падзякі і грашовыя прэміі. Это внутренняя потребность сегодня наших граждан, чтобы на улице было спокойно, чтобы каждый себя мог чувствовать в безопасности. И в этом сегодня граждане очень активно принимают участие. И вот характерный пример сегодня вот. Акция праваахоўніку «Грамадзянская мужнасць» доўжыцца з 2008 года. За гэты час каля 20 жыхароў Прыдзвіння атрымалі падзякі і падарункі за дапамогу міліцыі. Сёлета тэлерадыёкампанія «Віцебск» падтрымала праект «Грамадзянская мужнасць» і будзе расказваць пра неабыякавых людзей, гатовых прыйсці на дапамогу. Віктор Праліч, Кірыл Кайсберг і Дмітрый Котаў. Навіны Віцебск. Віцебск сустрэў 71-ю гадавіну вялікай перамогі. Урачыстасці пачаліся на галоўнай плошчы горада, плошчы Перамогі. Да манумента воінам-вызваліцелям усклалі вянкі і кветкі. Ваенныя віцебскага гарнізона прайшлі ўрачыстым маршам. Моладзь падрыхтавала для ветэранаў танец перамогі. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» вяла прамую трансляцыю цырымоніі. На месцы падзей працавалі нашы карэспандэнты. Яны і раскажуць, як гэта было. На цэнтральнай плошчы Віцебска 9 мая было шматлюдна. Ля манумента воінам-вызваліцелям віцябляне і госці горада пачалі збірацца з самага ранку, а жыхары бліжэйшых дамоў назіралі за тым, што адбываецца з балконаў і вакон сваіх кватэр. Усе без выключэння хочуць мець дачыненне да гэтага вялікага свята Дня перамогі. Галоўныя героі дня – ветэраны і удзельнікі вайны. Старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў лічыць сваім абавязкам асабіста пажаць руку кожнаму, падзякаваць героям і аддаць даніну павагі воінам, што загінулі у імя радзімы. У гэтым і ёсць сэнс свята Дня перамогі. Кіраўніцтва горада і вобласці, прадстаўнікі грамадскасці, удзельнікі вайны і ганаровыя госці усклалі вянкі і кветкі да манумента ў гонар савецкіх воінаў, партызан і падпольшчыкаў. Плошча Перамогі ў Віцебску больш за 40 гадоў, і з 1975-го менавіта сюды прыходзяць гараджане ў Дзень перамогі. І вечны агонь тут як сімвал памяці нашчадкаў пра подзвіг дзядоў і прадзедаў. Сегодня в области проживает 2105 ветеранов Великой Отечественной войны, 724 членов семей погибших, 5500 бывших узников фашистских концлагерей. У этих непокоренных людей мы учимся патриотизму, любви к родине, жизнелюбию и оптимизму. Глубокое уважение заслуживают тысячи наших земляков, которые в военные годы самоотверженно трудились в тылу, на промышленных предприятиях и в сельском хозяйстве. Низкий поклон и глубокая благодарность всем, кто приближал победу. Благодаря вам, дорогие ветераны, выросли поколения свободных людей, которые могут жить, работать, мечтать.
Мы все вместе в неоплатном долгу перед вами. Урачыстыя шэсце і парад ваеннай тэхнікі – гэта таксама даніна павагі. Гэта яшчэ адно дзякуй ветэранам, дзякуй за мірнае неба. Па плошчы Перамогі праходзяць парадныя разлікі войскаў Віцебскага гарнізона, падраздзялення ўнутраных войскаў, ратаўнікі, курсанты і навучэнцы патрыятычных класаў. Парад завяршае танец Перамогі, які моладзь спецыяльна падрыхтавала ў падарунак ветэранам, як сімвал мірнага жыцця і ўдзячнасці нашчадкаў. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. 9 мая 1945 года гэтыя далёка немаладыя ўжо людзі памятаюць як быццам учарашні дзень. Гэта іх сіламі здабытая перамога. Гэта яны расказвалі пра вайну сваім дзецям, унукам, а цяпер і праўнукам. Сёння яны асабліва падцягнутыя, прыгожыя і нават памаладзелыя. З кожным годам сведкаў тых далёкіх ваенных падзей застаецца ўсё менш, і тым каштоўней кожны ветэран і ўдзельнік вайны. В преддверии этого праздника во всех исполнительных комитетах, общественных организациях, предприятиях прошли чествования ветеранов. Забота о ветеранах – это не только поздравление их праздник, это каждый день внимание, уход и оказание всякой помощи. За этот год уже выделено социальные программы развития нашей области на поддержку ветеранам более 800 миллионов рублей. Также в преддверии праздника проведено медицинское обследование всех ветеранов. Молодежь должна знать, что вам досталась сегодняшняя свобода и радость жизни только благодаря победителей в эту тяжелую войну. Мы памятаем, якой цаной дасталася перамога, таму што год урачыста адзначаем гэтае свята. Сёлета ў 71 раз. Вось і сёння людзі прыйшлі на плошчу цэлымі сем'ямі, нават з вельмі маленькімі дзецьмі, для таго, каб яшчэ раз падзякаваць героям. День Победы, как и для всех, он праздник со слезами на глазах. Это памятник мужеству наших дедов, прадедов. Это дань памяти той крови, слезам, которые были пролиты в 41-45 год. Это светлый праздник, прежде всего, правда, слегка со слезами на глазах. У Беларусі няма ніводнай сям'і, якую б не закранулі падзеі вайны, таму мы не маем права забыць пра яе. Усіх нас аб'ядноўваюць успаміны. І гэтае свята – Дзень перамогі, якое даўно стала ўсенародным. Вольга Шмаргун, Артур Смалякоў, навіны, Віцебск. По доброй традиции 9 мая віцябляне нясуць кветкі нашаму славутаму земляку, герою Советского Союза и герою сацыялістычнай працы Пятру Мироновичу Машэраву. Ён быў настаўнікам моладзі, а ў гады Вялікай Адчыннай вайны адным з арганізатараў патрыятычнага падполля і партызанскага руху. Пад кіраўніцтвам Пятра Машэрава Савецкая Беларусь дабілася поспехаў у сацыяльна-эканамічным развіцці. Машэраў застаецца ў памяці людзей у першую чаргу чалавекам з вялікай літары, выдатным дзяржаўным і грамадскім дзеячам. У дзень перамогі на вуліцы Замкавай адбылася ўрачыстая цырымонія ускладання вянкоў і кветак да бюста Пятра Машэрава. Сабраліся прадстаўнікі ўлады горада і вобласці, працоўных калектываў, грамадскіх аб'яднанняў, моладзь. Святочныя мерапрыемствы да Дня перамогі прайшлі ва ўсіх кутках вобласці, але галоўныя падзеі адбыліся ва Ўшацкім раёне. Тут пасля рэканструкцыі і рэстаўрацыі, грошы на якія збіралі жыхары рэгіёну, урачыста адкрыўся мемарыяльны комплекс «Прарыў», славуты сімвал мужнасці і стойкасці партызан. Падрабязнасці ў Юліі Устінавай. Каля 3000 чалавек прынялі ўдзел ва ўрачыстасцях з нагоды адкрыцця пасля рэканструкцыі мемарыяльнага комплексу «Прарыў» ва Ўшацкім раёне. Госці пабывалі на экскурсіях у музеі народнай славы імя героя Савецкага Саюза Уладзіміра Лабанка ва Ўшачах. Тут захавалася фатаграфія. У чэрвені 74-го, у дзень адкрыцця мемарыялу, у моры людзей была бачная толькі 7-метровая бронзовая скульптура партызана. Сёння тут гэтак жа многолюдна. Из моих родных участвовал прадед в прорыве. Это место очень много значит для меня. Это место, где наши герои были. Из родных, да, не совсем принимаю. Мой прадедушка погиб в первый день войны. Он для меня герой. І для меня сегодня честь стоять. Гэта месца захоўвае памяць пра подзвіг партызан падчас фашысцкай блакады ў маі 44-го. Тады з нямецкага акружэння яны змаглі вывесці 15 000 мірных жыхароў, пераадолеўшы амаль у 4 разы мацнейшыя сілы праціўніка. На месцы легендарнага прарыву былыя партызаны сустракаюцца кожны май. Многое забывается, но вот тут вспоминается, особенно когда по заговору с старыми бывшими партизанами, все это вспоминается. В общем, это трудное
время было. Тогда самое-самое трудное для партизан было время. Памятное, священное место. На мемарыяле адбыўся мітынг-рэквіем «Памяць мацней за час». Старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарстнёў адзначыў, што беларусы адчуваюць вялікую павагу да мужнасці старэйшых пакаленняў. Цёпла павіншаваў ветэранаў і падзякаваў салдатам перамогі за іх подзвіг. Мы преклоняемся перед беспримерным подвигом советского народа. Воздаем почет и славу всем, кто внес вклад в избавление человечества от нацизма. Всматриваясь сквозь призму времени в те далекие годы, мы испытываем величайшее уважение к мужеству старших поколений. История войн до сих пор не знала примеров, когда борьба народа по своим масштабам и влиянию на ход войны играла бы такую колоссальную роль. Мемарыял «Прарыў» прысвечаны мужнасці і стойкасці беларускіх партызан у гады Вялікай Айчыннай. Гэта адзін з самых значных твораў монументальнага мастацтва краіны. Ён унесены ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў рэспублікі. Мемориал получил новое лицо. Он получил гранит, получил реконструкцию некоторых отдельных деталей, получил вот это вот блестящее зеркало воды, в котором отражается образ мирного неба. Посмотрите, вот тут именно наша синеокая Беларусь, вот это зеркало воды, оно обогатило мемориал. Рэканструкцыя мемарыяльнага комплексу працягнецца. Да наступнага дня перамогі на берагах ля вадаёмаў з'явяцца альтанкі, папоўніцца экспазіцыя ваеннай тэхнікі. «Прарыў» дапаможа праўнукам пераможцаў захаваць памяць пра гераічных продкаў. Юлія Устінова, Ольга Маслоўская. Навіны. Ушацкі раён. Агляд конкурс страявой песні, прысвечаны Дню перамогі, сабраў у Новаполацку больш за 500 удзельнікаў і тысячы гасцей з розных рэгіёнаў вобласці. Галоўная плошча горада на некалькі гадзін ператварылася ў велізарную канцэртную залу пад адкрытым небам. Каманды прадэманстравалі выканаўчае майстэрства і прыёмы страявой падрыхтоўкі. Зрэшты, для моладзі пераможныя маршы – гэта не проста відовішчны конкурс, а сапраўдны урок патрыятызму. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. Урок патрыятызму пачынаецца з урачыстага параду. У святочнай калоне школьнікі і каманды вайсковых часцей полацкага гарнізона. Удзельнікам падпяваюць нават гледачы. Если бы не они, мы бы сейчас не жили так свободно, нам бы не было так хорошо. И мы должны все делать для них, навещать их, все им давать, благодарить их. Они сделали для нас все, чтобы мы жили под белым солнцем, под открытым небом. Самая відовішчная частка праграмы – конкурсныя нумары удзельнікаў. На іх падрыхтоўку ў каманд быў толькі месяц, а выступленне доўжыцца ўсяго пару хвілін. Страявы крок і выканаўчае майстэрства ацэньвае журы. Але галоўнымі крытыкамі і настаўнікамі на конкурсе заўсёды былі і застаюцца ветэраны. Перед боем, когда высоту под Берлином брали, и перед задачей нам, офицерам, ставили задачу, а потом пришел взвод, уже пляшет и танцует, и песни поет перед боем, понимаете? Песни — это главное ведь на всякой остановке кто-то заводит, были заводные такие, как говорится, они всегда начинают все поддерживать. Мы рады, что мы 7 лет назад вот начали, сегодня дети, ребята, школьники ждут этого праздника. И мужество вы правильно отметили, потому что в прошлом году, когда была гроза, когда был дождь, когда было ненастье, никто не ушел. Все намокли до нитки, но они знали, что ветераны приехали, и они обязаны перед ними пройти. Никто не дрогнул. Поэтому для нас это большая честь, что мы можем внести вот эту свою лепту в развитие патриотизма в нашей молодежи. Убачыць незабыўнае відовішча прыходзяць сем'ямі. У падарунак усім гасцям віншавальныя паштоўкі са святам вялікай перамогі. Моладзь шануе подзвіг герояў і дзякуе ветэранам за мірнае неба. Сергій Мсурагін, Марына Рамановская, Александр Прыстаўка. Навіны Новополацк. Рэдакцыя гарадской газеты «Віцебічы» працягвае марафон добрых спраў, прымеркаваны да 25-годдзя выдання. Напярэдадні Дня вялікай перамогі журналісты наведаліся да ветэрана Вялікай Айчыннай вайны ў Віцебску. І не з пустымі рукамі. Чым на гэты раз папоўнілі сваю скарбонку добрых спраў гарадскія Віцебічы, ведае Віктор Праліч.
Ветэран Вялікай Айчыннай вайны Розалія Ільінішна памятае, калісьці амаль чвэрць стагоддзя таму стаяла ў чэргах Саюздруку, каб пачытаць свежы нумар Віцебічаў. Сёння ў прыватнай размове з галоўным рэдактарам любімай газеты, якую, на жаль, за праблем са зрокам, ветэран вайны не ў сілах прачытаць, дзеліцца сваімі жыццёвымі справамі. Напярэдадні 9 мая, вось ужо ў 71 раз ёй успамінаецца толькі галоўная навіна ў яе жыцці – навіна пра перамогу. Это было такое ликование, что мы узнали это ночью. Проснулись ночью, кричат все «Победа, победа!». Все выскочили прямо раздетые, полураздетые, целовались, плакали, кричали. Аднак не толькі за гэтым завіталі корэспандэнты да сведкі вайны. Адным з пунктаў марафону 25 добрых спраў гарадскога выдання «Віцбічы» установка новых дзвярэй для Розалии Ильиничны. В нашу компанию обратилась газета «Витбичи», и нам очень приятно, что нам доверяют. Мы очень рады, что сегодня можем вместе реализовать этот проект. Мы будем интересоваться теперь ее жизнью дальше. Возможно, будет еще какая-то ей помощь нужна, потому что сегодня она тронула наши сердца и души своим именно тем, что она вот такой оптимист по жизни. На гэтым марафон добрых спраў не завершается. Журналисты працягваюць свою дзейнасць. Виктор Праліч і Кирилл Казберг, навіны Віцебск. Сёння Міжнародны дзень сям'і. Ва ўсіх раёнах вобласці праходзяць святочныя мерапрыемствы для дзяцей і бацькоў. А ў Першамайскім раёне Віцебска напярэдадні выбралі лепшую сям'ю. Тут ладзіўся спартыўна-інтэлектуальны конкурс «Тата, мама, я. Першамайская сям'я». Якія выпрабаванні давялося прайсці ўдзельнікам, ведае наш корэспандэнт Інна Кірыенкова. Мы семейка, просто класс. Все в семье у нас атас. Песни, танцы, спорт и смех продлевает наш успех. Кожная сям'я прадстаўляе сваю візітную картку. Гэта дамашняе заданне. Яго рыхтавалі загадзя. На раённы этап адабраліся 4 сямейныя калектывы, прызнаныя лепшымі ў сваіх арганізацыях. Каб уразіць журы, спосабы і прыёмы канкурсанты выбіралі самыя розныя. Да прыкладу, сям'я Данчанкаў звярнулася да свайго радавога дрэва. Я с бабушкой своей дружу давным-давно. Она во всех затеях со мною заодно. Я с ней не знаю скуки, и все мне любовней. Но бабушкины руки люблю всего сильней. Нішто так не яднае сям'ю, як агульныя інтарэсы і захапленні. І ў гэтым яе моц і сіла, што яшчэ раз пацвердзілі конкурсанты. Кататься на роликах мы обожаем, на велосипеде, устраивать пикники, очень мы любим. Так, рыбалку ездить, да. Также любим очень настольные игры, лото, шашки, шахматы. И, конечно же, вот Данила наш увлекается гимнастикой. Он серьезно настроен, занимает первые места. В семье главное, чтобы была любовь, взаимопонимание, взаимопомощь, взаимовыручка, ну и поддержка всех. У квест-гульні і лазертагу спаборнічалі каманды, і дзеці актыўна дапамагалі дарослым. Затое ў інтэлектуальнай віктарыне бацькі, капітаны каманд аддуваліся самі. І тут без эрудыцыі і ведання гісторыі ім было не абысціся. Как любой мужчина, когда я был мальчишкой, я играл в войну, мы играли в русских и немцев, имея дедушек и бабушек, которые воевали. В последующем при учебе в школе и в университете, изучая историю, мне очень нравился этот период Великой Отечественной войны. Мы всегда находим массу общих занятий, любим вместе гулять, путешествовать, выезжать на природу, наслаждаться, посещать различные выставки, музеи. Нам все интересно, хочется узнавать все время новое. Самая умелая, спрытная и разумная гран-пры районного конкурсу удостоилася сям'я Данчанкаў. Але без падарункаў ніхто не застаўся. І галоўнае, усе ўдзельнікі сямейнага свята атрымалі зарад бадзёрасці і добры настрой, які падарыла ім прырода і цудоўнае веснавое надвор'е. Інна Кірыенкова, Кирилл Казберг, навіны Віцебск. Узаемаразуменне вашым сем'ям не толькі на працягу наступнага тыдня, а і на ўвесь час. Гэта была інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся ў наступную нядзелю, каб падвесці вынікі.